Палітыка справа не для жанчын? Кажуць, яны занадта эмацыйныя, менш устойлівыя да стрэсу, таму непрыдатныя для жорсткай і канкурэнтнай сферы палітыкі. Сапраўдная палітычная дзейнасць патрабуе халоднага розуму і рашучасці, як у мужчын. І наогул, у жанчын няма палітычнага мыслення, не хапае амбіцый, яны не здольныя прымаць хуткія рашэнні. Відавочна, гэта не так. Прыклады таго, што палітыка не жаночая справа, мы нярэдка бачым у масавай культуры. Яна паказвае жанчын у традыцыйных ролях або акцэнтуе цяжкасці, з якімі сутыкаюцца жанчыны ў палітыцы. Прыклад – картачны домік, дзе палітычны шлях моцнай жаночай фігуры ідзе праз цяжкасці і негатыўныя стэрэатыпы. Ці «Жалезная ледзі» – фільм пра Маргарет Тэчэр. Нягледзячы на тое, што Маргарет Тэчэр дасягнула вялікага поспеху, фільм падкрэслівае цяжкасці і асабістыя страты, на якія яна вымушана была дзеля гэтага пайсці. Таксама прыгадаем серыялы «Віцэ-прэзідэнтка», «Скандал», «Галоўнакамандуючая». Беларускія ўлады таксама не схільныя ўспрымаць жанчын як прыдатных для высокіх палітычных пасад. Мы чуем ад Лукашэнкі пра жаночыя ролі. У нас Конституция не под женщину. И у нас общество не созрело для того, чтобы голосовать за женщину, потому что у нас по Конституции президент обладает сильной властью. Президентом будет мужик. Напрыклад, ён казаў, што жанчыны павінны займацца сямейнымі справамі, а Канстытуцыя не для жанчыны. Ён сцвярджаў, што кіраванне краінай цяжкая праца, якая патрабуе моцнага характару і мужчынскай стойкасці. Лукашенка не раз негатыўна выказваўся пра жанчын, якія актыўна удзельнічалі ў пратэстах. Что я имел в виду? Что у нас Конституция такая, что даже мужику тяжело нести эту ношу. А если ее загрузить на женщину, она рухнет, бедолага. Адзначым рэпрэсіі супраць жанчын у палітыцы, у тым ліку за падзеі 2020 года. Жанчыны, якія спрабавалі выступаць у палітычнай сферы, сутыкнуліся з сур'ёзнымі пагрозамі і пераследам. Святлана Ціханаўская была вымушаная з'ехаць у Літву пад пагрозай арышту. Марыя Калеснікава адмовілася пакінуць краіну і была гвалтоўна затрыманая. Тысячы іншых жанчын, якія ўдзельнічалі ў акцыях пратэсту, былі затрыманыя. Такія рэпрэсіі ствараюць атмасферу страху ў грамадстве, запалохваюць жанчын, якія імкнуцца ўдзельнічаць у палітычнай дзейнасці. У Беларусі існуе і абмежаванне ролі жанчын у палітыцы. Лукашенко ўзначальвае палітычную сістэму, дзе жанчыны звычайна не займаюць высокіх пасад. У яго адміністрацыі мала жанчын, і іх роля ў прыняцці рашэнняў значна абмежаваная. Функцыя жанчын пры ўладзе Лукашэнкі інструментальная. Ва ўладзе могуць быць толькі жанчыны, персанальна яму адданыя, дэманструючыя лаяльнасць на працягу доўгага часу і працуючыя на яго карысць. Усё гэта прыводзіць да негатыўных наступстваў. Калі жанчын лічаць непрыдатнымі для палітыкі, яны маюць значна менш шансаў займаць высокія палітычныя пасады або ўплывовыя пазіцыі ў дзяржаве. Гэта прыводзіць да ўнутранай няўпэўненасці жанчын, якія маглі б паспяхова займацца палітыкай, але ўспрымаюць сябе не на сваім месцы. Таксама жанчыны часта адчуваюць, што іх інтарэсы і патрэбы не ўлічваюцца ў палітычным працэсе. Напрыклад, могуць значна менш абмяркоўвацца пытанні, звязаныя з гендернай роўнасцю, аховай здароўя, асабліва рэпрадуктыўнага, правоў дзяцей і ўразлівых груп, дапамогай сем'ям. Бо без жанчын іх проста няма каму ўзняць і падтрымаць на высокім палітычным узроўні. Нарэшце, у дзяўчат проста няма прыкладаў паспяховых жанчын-лідарак. Гэта яшчэ больш узмацняе гендерны разрыў у палітыцы. Для грамадства наступствы таксама сур'ёзныя. Найперш, можна казаць пра страту талентаў і магчымасцей. Калі жанчыны не могуць паўнавартасна ўдзельнічаць у палітычным жыцці, грамадства губляе важную частку інтэлектуальных і лідарскіх рэсурсаў. Заўважная і адсутнасць разнастайнасці ў прыняцці рашэнняў. Яшчэ
Гэтыя стэрэатыпы падтрымліваюць патрыархальныя каштоўнасці і з'яўляюцца аднім з фактараў змяншэння даверу да ўладаў. Без удзелу жанчын у палітыцы рэформы і змены будуць адбывацца значна павольней. Пытанні аховы здароўя, адукацыі, сацыяльнай абароны хутчэй развіваюцца ў грамадствах, дзе прадстаўленыя інтарэсы жанчын. Урэшце, сам тэзіс «палітыка не жаночая справа» не адпавядае рэчаіснасці. Існуюць гістарычныя і сучасныя прыклады паспяховых жанчын у палітыцы. На працягу гісторыі шмат жанчын дасягалі поспехаў у палітычнай сферы, у тым ліку як кіраўніцы дзяржаў. І гэта не толькі легендарныя Маргарет Тэтчер, Індыра Гандзі і Ангела Меркель, але і сучасныя Джорджа Мелоні ў Італіі, Майя Санду ў Малдове, Саламе Зарубішвілі ў Грузіі, Клаўдія Шэйнбаум у Мексіцы і шмат хто яшчэ. Гэтыя прыклады дэманструюць, што жанчыны не толькі могуць паспяхова займацца палітыкай, але і аказваюць уплыў на глобальныя рашэнні. У Беларусі жанчыны таксама могуць выконваць важныя палітычныя функцыі. Адна толькі Святлана Ціханаўская чаго вартая. Праблема Беларусі не ў тым, што ў нас няма годных жанчын-палітыкаў, а ў тым, што аўтарытарная ўлада не спрыяе развіццю палітычнага поля і палітычных практык, а ў выніку самастойных прафесійных палітыкаў, жанчын і мужчын. Даследаванні паказваюць, што жанчыны, якія займаюцца палітыкай, часта дэманструюць высокія лідарскія кампетэнцыі, а таксама навыкі эмпатыі, эфектыўнага ўзаемадзеяння, пошука кампрамісаў і прымірэння, што асабліва важна ў сучаснай палітыцы. Іншыя даследаванні прадэманстравалі, што гендэрная разнастайнасць у палітычным кіраўніцтве спрыяе лепшым сацыяльным і эканамічным вынікам. Спасылкі шукайце ў апісанні. Даследаванні сведчаць, што жанчыны-палітыкі звычайна актыўней адстойваюць сацыяльныя пытанні, то бок з'яўляюцца каштоўнымі удзельніцамі ў распрацоўцы ўсеабдымных палітык. Варта нагадаць, што гендэрная роўнасць з'яўляецца дэмакратычнай каштоўнасцю. Як не трапіць у пастку стэрэатыпа? Пытанні, якія варта задаваць сабе ў якасці чэк-ліста. Ці лічу я, што палітыка патрабуе цвёрдасці і рацыянальнасці, якія не ўласцівыя жанчынам? Ці разглядаю я жанчыну-палітыка праз прызму традыцыйных гендэрных роляў? Напрыклад, ці чакаюць жанчыны-палітыка праяў мацярынскага клопату, або такіх жаночых рыс, як мяккасць і сціпласць? Ці лічу я, што палітычныя лідаркі паводзяць сябе або занадта па-мужчынску, або наадварот, недастаткова рашуча? Ці лічу я, што жанчынам у палітыцы не хапае досведу і падрыхтоўкі? Ці дапускаю я думку, што жанчыны менш кампетэнтныя у такіх важных палітычных пытаннях, як міжнародныя стасункі і нацыянальная бяспека? Ці думаю я, што большасць жанчын не вытрымае псіхалагічнага ціску ў палітыцы? Ці лічу я палітыку ненатуральнай для жанчыны, бо яны не змогуць ахвяраваць дзеля яе сям'ёй і асабістым жыццём? Раю не прапускаць перадачу «Гендэр-гэп» на Еўрарадыё. Там расказваюць пра тое, як глядзець на сучасную Беларусь праз гендэрную лінзу, а не праз гендэрныя стэрэатыпы.